Больш за 9 тысяч кніг агульным тыражом больш за 20 мільёнаў экземпляраў за год. Гэта выніковыя лічбы ў сферы кнігавыдавецтва, якія падвялі на адкрыцці выставы «Книги Беларуси. Год 2019». Мы впервые собрали все книги, которые на данный момент издались в 2019 году. Мы это делали целенаправленно по какой причине? Для того, чтобы знать, визуально даже понимать, какие книги у нас в стране выпускаются, что реально у нас издается. Сярод прадстаўленых на выставе экземпляраў ёсць і пераможцы міжнароднага конкурса «Мастацтва кнігі». У гэтым годзе беларускія выданні не толькі атрымалі 10 узнагарод у розных намінацыях. Гран-пры на ім узяла персанальная энцыклапедыя Янка Купала ў 3 тамах. І гэта не першая беларуская перамога. Беларускую кнігу паважаюць і ведаюць не толькі ў Беларусі, але за яе межамі, пра што яскрава сведчаць вынікі міжнароднага конкурсу мастацтва кнігі краін СНД. Сярод дзяржаў садружнасці па колькасці ўзнагарод за 16 год правядзення гэтага конкурсу Беларусь займае першае месца. Самой папулярнай кнігай 2019 года ў Беларусі прызнаны гістарычны раман Владимира Караткевича «Каласы пад сярпом тваім». Увогуле на выставе не толькі падводзілі вынікі, але і прэзентавалі новыя выданні. Вышла очередная книга социально-творческого проекта «Семейное чтение». И вот такая замечательная книга «Вечерняя сказка к Рождеству». В этом проекте самое главное, что все общество должно относиться к книге как к величайшему достоянию. Нужно, чтобы книга вернулась в наши семьи, чтобы родители читали книги детям. Чтение книг – это воспитание будущего поколения. Пасля выставы урачыстае ўзнагароджанне ўсіх, хто сёлета зрабіў уклад у сферу кнігавыдавецтва. Белтэлерадыёкампанія атрымала дыплом за папулярызацыю беларускай кнігі і чытання.